Рыхтуемся. Доброй раніцы. Доброй раніцы, Беларусь. На сувязі Воложенский район, у який завітає група туристів Дзяржинского району, Центру туризму і краєзнавства Минской области. Наша мета – об'єкти Першої світової війни у рамках всебелорусской молодевой экспедиции маршрутами памяти, маршрутами Отечества. Так що ось так. З нами Лявон, які проводять наше екскурсійно-краєзнавче, проводять супроводження, про все розказує і показує, дякуючи чому ми більше бачимо і почуємо. Дякую вам. Це лагерь. Возле того лагерь, а вот это такие вот в огонь палять, детки греются. Греемся, зараз будемо снідати. Гэта нашу палатку на наши две, на колькость нашу хапаю, это дрова и ранешние сборы на дальнейший маршрут. Мы идем пешо, другий день. Ну вот, туристы пошли, все прибрали, все вот чистенько, ни сметнику, ни паперки, ничего тут нема. Вот дети пошли гуджать наши мясцины, а я им буду гэта дапамагаць. Ну вось мы знаходзімся у нямецкім штабе часоў Першай сусветнай вайны. Калі у нас большасць акопаў, амаль 90, можа якіх 5% было ўзарвана, то гэты вытрымаў. Гэты таксама хацелі ўзарваць. А хто-то рабіў, гэта рабілі мае дзяды, мой бацька, мае суседзі. Для чаго? Вось гэты акоп складзены з такіх вось цуманцінаў. Мы з гэтых цуманцінаў рабілі падмуркі сваіх хатаў. У нас некалі хаткі былі маленькія. Вось такія вось кавалачкі вось цуманцінкі ляжаць. Я вам зараз покажу, у мяне яны ў хатняй гаспадарцы выкарыстоўваюцца. І вось людзі выкапалі тут яму глыбокую. Гэта ж акоп не ўвесь яго зямлёй занесла, яго паводкай занесла. Выкапалі глыбокую яму, паклалі вон туды снарад, паклалі снарад, шмат снарадаў. Падпалілі касцёр, і снарады гэтыя ўзарваліся. Гэта было не так даўно, можа, гадоў якіх 40 таму. І не хапіла моцы тых снарадаў, каб падняць гэты дах. Вось железнадорожныя рэйкі, яны вытрымалі, бачыце, іх пасекла, але яны вытрымалі. Ну я зараз пакажу шмат іншых акопаў, якія не вытрымалі, якіх пераскідала па ўсім полі. Вось турысты сядзяць, як нямецкія некалі генералы у штабе. Вось так выглядае гэты акоп звонку. Вось. Вось тут раней былі вокны из такого шкла з дротам. Яшчэ я быў маленькі, яны тут гэтыя валяліся, пабітыя. Раней тут на метр, на 1,5 было ніжэй зямлі. Тут 3 рады акопаў ахоўвалі падыход сюды. Тут сядзеў нейкі генерал, які кіраваў вось гэтай абаронай. Вось я знайшоў і падарыў турыстам вось гэту баначку. Напэўна, нейкія цукеркі нямецкія былі. Тут сёння капаюць чорныя капальнікі. Хутчэй за ўсё яны выкапалі, палічылі непатрэбным і кінулі. Калі ласка. Дякую. Ну вось, я выкарыстоўваю гэтыя цуманціны у сваім гаражы, як ступеньку. Вось нейкая колькасць гэтых цуманцін тут у мяне ляжыць. Тут таксама такая вось цуманціна. А вось у мяне на гарышчы стаіць стол з того нямецкага штабнога акопа. Мой дзед Янка у 10 гадоў яго адваяваў, як людзі зайшлі пасля немцаў і пачалі ўсё хапаць сабе да хаты. У нас хата была у вайну згарэўшы. Жылі ў акопе, там таксама быў нейкі стол. Вось мой дзед захапіў яго і 10-гадовы хлапчук неяк яго прыцягнуў да хаты.
Ён потым разышоўся ад старасці, вось, разышоўся. Ён стаяў некалі ў нас у хаце, я малышчы на ім гуляў. Такі вось прыгожы нямецкі стол з часоў Першай сусветнай вайны. Вось гэтыя яго бляхі таксама купленыя мною людзей з часоў Першай сусветнай вайны. І вось гэтыя бляхі ў мяне стаяць, яны таксама з часоў Першай сусветнай вайны. Гэтыя вось таксама засталіся ад немцаў, а вось гэта ўжо бочка амерыканская. Яна з часоў Другой сусветнай вайны, гэта ленд-ліз. Вось гэтая рэльса з часоў Першай сусветнай, нямецкая. Вось там напісана яе вытворца. Гэта таксама з часоў Першай сусветнай, вось напісана яе вытворца, 1886 год. Гэта таксама з часоў Першай сусветнай, вось напісана 1898 год. Вось гэта рэльса таксама выдзерта на маім двары 1852 год. А вось гэта таксама выкапана на маім двары 1903 год. Вось. Праз мой двор таксама праходзіла лінія абароны немцаў. Другая лінія абароны. Вось гэтыя бляхі я сабе докупіў год таму. Я вось сабе такі вось ангар збудаваў і буду яго працягваць у даўжыню. Вось, мне яшчэ не хапае адной бляхі, каб яго працягнуць. Тут усё таксама з нямецкіх Першай сусветнай вайны бляхаў складзена. Вось гэта хатка побач з гэтым клёнам патрапіла на нямецкую адкрытку 1916 года. Гэта адкрытка прадаецца на аукцыёне. І яна называецца Сапурве, бо у немцаў Z пішецца літарай S. І таму Зінгер пішецца Сінгер, які зроблены ў Нямецчыне, а які ў Расіі, той пішецца з літарай Z. Вось у чым разніца. А наступная хатка на адкрытцы той нямецкай стаяла вось за гэтай бярозкай і за гэтым каштаном, дзе стаяць немцы. А другі здымак, дзе стаяць немцы, зроблены вось з гэтага боку. Тут некалі была наша хата, але ў Першую сусветную яна згарэла. У яе патрапіў рускі снарад. Вось гэта хатка таксама вельмі старая. Яна засталася ў такім абліччы, у якім была наша вёска у часы пасля вайны, бо да Другой сусветнай вайны і ў Другую сусветную яшчэ была салома. І ў Першую сусветную, вядома, таксама была салома. Тут жила баба Лявося у гэтай хатцы. Эту хатку хочуць знесці. Я прашу сельсавет, каб яе не зносілі, бо гэта адзіны напамін, якія былі ў нас хаткі. Вось, калі ласка, гэта вось шыба, гэта шкло. Яно з такога акопа, это шкло з дротам. Усе нямецкія акопы былі зашклёны вот такімі шыбамі з дротам. Нехта ўжо выбер дзверы. Ну, гаспадыня ўжо гадоў 20 як памерла, а то і больш. Дзецям не патрэбна. Ужо і дзяцей нема, унукам. А купіць ніхто не хоча. Такія хаткі трэба берагчы, бо гэта жывая гісторыя. Такія хаткі некалі былі ўсе. Вот яна пры паляках была патынкавана, белая была тынкоўкай уся памалявана. Вось. Хатках не е разваливаецца. Я б хацеў, каб яна засталася, ну хто на сябе возьме яе дарамантаваць і зрабіць яе з добрым дахам і ўсё кругом абкасіць. Напэўна, ніхто. Ну вось турысты злазілі
у нямецкую трупэрню. Тут вось у часы Першай сусветнай вайны равідавалі нямецкіх салдатаў, якія загінулі на гэтай лініі абароны. Там вось на гарэ далёка быў штаб. Вось адсюль кіламетры, можа, якія 3,5 да того штаба. Між імі тут было вялікае балота, Пурва, там рэчка Пурва працякала, цяпер канава. І вось сюды зносілі, звозілі забітых салдат, выпісывалі даведку, за чаго яны загінулі, каб не было там ад самагубства, ад якой хваробы. І кагосьці хавалі тут. Колькі тут пахавана на сённяшні дзень, мне невядома. У немцаў, вядома, ёсць нейкія паперы на гэты конт. Гэты ўвесь могільнік пасля Другой сусветнай вайны адзін чалавек, які там жыў на хутары Барок, увесь разабраў, то есть ён пазбіраў магільныя пліты і з іх склаў сабе склеп. А з цуманцінаў склаў сабе студню. І вось гэты помнік таксама дзеці з нашай школы былі павалілі. Яны былі падкапалі пад яго, які ў войска служыў, гэта у 87-89 годзе. Былі падкапалі яго, павалілі на бок, аддзёрлі ад яго гэту шыльду. Тут было написано 329. Гэта, мы думали, што гэта колькасць загінуўшых тут, захаваных. Гэта не, гэта номер вайсковай часткі гэтага. І вось тут нешта написано, вось тут. Ну, невядома. Я не ведаю, што гэта. Ну, мы некалі лічылі, як тут нічога не было, а ведалі, што тут раней магілкі выступалі кожнага салдаціка. Раней магілкі выступалі. Такімі былі его, як грады, ўсё адно. Як градкі кожная магілка была. А з іх пліты былі забраны чалавекам на склеп. І можна было некалі палічыць, ну, потым чамусьці гэта ўсё выраўнялі. Некалі можна было гэта ўсё палічыць. Лявон, который с Вільнем. Наша група, працуючи або розмовляючи з вами, слухаючи ваші краєзнавчі нотатки про місцевість, особливо цікаву для нас тему Першої сусветної війни, вельми шмат познали історію нашого краю, нашої родзімы. Тому ми вельми удячні вам за те, що ви з нами зустрілися, і ми з вами так само познайомилися, зустрілися, познали один одного у дзейнасці краязнаўчай. Таму вам мы жадаем поспехаў, таксама такіх груп цікавых экскурсантаў і супрацоўніцтва. Магчыма, да новых сустрэч на дарожках, сцяжынках нашай Беларусі. Таму дзякуй і да пабачэння. Да пабачэння. Да жыцця без вайны.